Прывітанне, сябры, гэта Антаніна і мой 10-ы выпуск відэаэксперымента, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове, здымаць гэта ўсё, а потым мантаваць на Ютубе. У гэтым выпуску мы з вами будзем рабіць адвент-календары. Так, у папярэдніх выпусках я ўжо вам казала, што для сваіх родных і блізкіх людзей я раблю гэтую рэч сама. Таксама вы ўжо бачылі, што я набыла розныя пакаванні для гэтага. Папера, канвертыкі, пакецікі розных памераў. І вось зараз мне патрэбна набыць напаўненне гэтых адвент-календароў. Іх некалькі будзе. Так, я думаю, што гэта будуць розныя прысмакі, цукеркі, вафелькі, печыва, пасціла і зефір. Таму давайте будем брацца за працу. Дарэчы, ці павіншавала я вас з тым, што настала зіма. Яе не дуже бачна. Але снег ужо быў. Таму можам лічыць, што зіма распачалася. У камунаркі зараз такая колькасць густаў. І Алёнка трапілася з новай начынкай. Упершыню такое бачу, нават спынілася паглядзець. Дарэчы, любімая Алёнка выпускаецца ўжо больш за 30 гадоў у класічнай рэцэптуры, дзе не мяняецца нават упакоўка. А апошнім часам у Алёнкі з'явіліся новыя варыянты. З арэхамі, з ізюмам, з хрумсткім напаўняльнікам. А мяне зацікавіў Спартак. Вельмі прыгожая шакаладка, але зачапіў мяне такі момант, чаму шакаладка на 35% какавы каштуе практычна столькі ж, сколькі шакалад 72. Цікавае пытанне. Адвент-календар узнік у Германіі. Там сем'і чакалі Божага нараджэння і адзначалі кожны дзень адвенту. Спачатку гэта былі вельмі простыя рытуалы. Дзеці малявалі крэйдай на дзверах 24 рэсачкі і штодня адну сціралі. Запальвалі па адной свечцы кожны дзень. Вывешвалі маленькія малюнкі. Першыя самаробныя адвенты былі таксама без цукерак. У дзяцінстве маці Генрыха Ланга, таго самага чалавека, які пасля зробіць першы друкаваны календар, рабіла яму маленькія паперкі з прысмакамі. І ўжо дарослым ён вырашыў стварыць такі ж календар радасці для дзяцей. У 1908 годзе Ланг выпусціў першы друкаваны адвент-календар. Проста з малюнкамі, яшчэ і без акенцаў. Ужо пасля Першай сусветнай вайны Ланг зрабіў першую версію з 24 акенцамі, якія можна было адкрываць. За імі хаваліся малюначкі, біблейскія цытаты або калядныя сімвалы. Ніякіх цукерак тады яшчэ не было. А вось пасля Другой сусветнай вайны салодкія фабрыкі, ў першую чаргу ў Германіі, пачалі класці ў адвенты маленькія шакаладкі. І гэта стала суперхітом, і новая традыцыя вельмі хутка разнеслася па ўсім свеце. Сёння адвенты робяць на любую тэму. Шакалад, кава, касметыка, кнігі, нават піва. І цяпер гэта сімвал чакання свята, уюта і маленькіх прыемнасцяў. Потым я прайшла далей паглядзець гатовыя наборы падарункаў. І звярнула увагу, колькі ўвогуле падарункаў ёсць на беларускай мове. Пахадзіла я па розным магазінам: Камунарка, Спартак, Слодыч, каб паглядзець, што там ёсць новага. Дзесьці спадабаліся упакоўкі, дзесьці густы, дзесьці проста святочная атмасфера, якая захапляе.
Snow is falling, lights are shining bright. Families gather round the fire tonight. Laughter echoes through the chilly air. Christmas spirit fills the world with care. Oh, it's Christmas joy, it's everywhere. With love and laughter we all share. Bells are ringing, hearts are singing. Christmas joy is in the air. The tree is glowing, gifts are piled high. Children's faces gleam beneath the sky. Songs of cheer and stories. Я вярнулася дадому і прыступіла да зборкі свайго ўласнага адвент-календара. Бо ўвесь гэты прыгожы шпацыр па крамах толькі яшчэ больш пераканаў мяне. Ніводзін гатовы адвент не зменіць таго, які ты робіш сваімі рукамі для сваіх людзей. Сёння я хачу распавесці, адкуль увогуле ў мяне з'явілася традыцыя рабіць адвент-календары. Першы раз пра іх я даведалася ад замежных блогераў. Тады ў Беларусі пра адвенты ніхто нават не чуў. У нас іх проста не было. Трэба было заказваць з-за мяжы. Але калі я ўбачыла, як гэта выглядае, падумала, гэта ж так прыкольна, чаму б не зрабіць такі календар самой? Асабліва, калі ўсё можна зрабіць па-простому, сваімі рукамі, але з душой. І ўжо тады ў мяне ўзнікла мара зрабіць адвент на беларускай мове. У мяне была нават цэлая канцэпцыя беларускія замкі. Мірскі, нясвіжскі, крэўскі, лідскі. Яны ў маёй галаве так прыгожа складаліся ў фармат календара з маленькімі ваконцамі і падарункамі. Я нават уяўляла, як гэта магло б прадавацца ў нашых замках, як зімовы сувенір, бо ўзімку экскурсій многа, школьнікі, турысты, чаму б не? Я нават напісала ў выдавецтва, распавяла сваю ідэю. Адказ быў вялікі, вельмі ветлівы, але не надта абнадзейлівы. Сказалі пісаць летам. А потым прыйшло то самае лета, калі мне ўжо было не да адвентаў. І ўсё, з таго часу я проста раблю календары сама. Мне гэта вельмі падабаецца. Але, магчыма, мая мара з беларускімі замкамі ўсё ж калі-небудзь ажыццявіцца. Ну, дарэчы, кот, канешне, дапамагае. Пакуль ты ўсё рэжаш, звязваеш, раскладаеш, ён вядзе кантроль, шуршыць паперкамі, кладзецца пасярэдзіне. Як жа без яго? Немагчыма. Я ўжо рабіла бацькоўскія адвенты, рабіла адвент па уладару пярсцёнкаў. Бо калі я паглядзела, колькі каштуе фанацкі адвент у Еўропе, вырашыла, шчыра кажучы, зрабіць сама. У мінулым годзе, калі я была ў Ангелі, я ўбачыла, колькі там існуе адвентаў. Кававыя, піўныя, шакаладныя. Гэта проста цэлы сусвет падарункаў, нават без ваконцаў. Гэта круты зімовы сувенір. Ну, а зараз трохі працэсу зборкі. Я купляю салодкія дробязі, кладу іх па дзеньках і абавязкова прыдумваю заданне. Бо адвент – гэта для мяне пра настрой, пра чаканне, пра маленькія штодзённыя радасці. Цяпер, калі ёсць чат GPT, прыдумляць гэтыя заданні стала ў 100 разоў лягчэй. Ну, асабліва, калі ты ведаеш, фанаты чаго з'яўляюцца твае родныя. Вось у гэтым годзе ў мяне фанат пакемонаў. Таму частка заданняў атрымліваецца тэматычная і весёлая. Пачастункі я клала ў асноўным беларускія: камунарка, слодыч, спартак, віцьба. Усё, што спадабалася. Пару замежных мармеладак узяла, бо ведаю, што яны смачныя. Але аснова мясцовая. Зараз будзем глядзець. Некаторыя толькі з заданняў трэба у пэўны дзень класці, а так? Не. Ну, вось папрасі дапамагчы з устаноўкай елкі або гірлянды. Ну, вось гэта мне.
купили. Так, так. Осторожно. Гэта... Нічога не это. Не рабі. Калі не хопіць заданняў, што мы будзем рабіць? Ну, некаторыя магу пачытаць вам. Напішы 3 рэчы, за якія ты ўдзячна гэтаму году. Зрабі навагодні беларускі мем. Ну, не. Запішы мару да наступнага года. Такія. Так, я скончыў, але ж пушыстая жопка тут стаіць і не хоча хадзіць, сыходзіць. Каб я гэта паказала, не магчымасці. Калі ласка. Ходзь адсюда. Сыходзь. Сыходзь. Всё. Гэта мне ўсё патрэбна. Гэта мой працаўны стол. А ты тут... Нечакана. Таму, калі ласка. Ну што ты сабе абіраеш? Не трэба так рабіць. Ну. Календары я ўжо адправіла, атрымальнікі ўжо іх забралі і пачалі выконваць заданні. І гэта самая прыемная частка. Напрыканцы хачу сказаць, я спадзяюся, што вам было цікава паглядзець мой праект і тое, як я рабіла адвент-календары. Хай гэта відэа прынясе вам часцічку радасці, натхнення і навагодняга чараўніцтва, бо настрой ствараем мы самі. Калі вам спадабалася відэо, стаўце лайк, пішыце каментары, падпісвайце. Гэта вельмі дапамагае прасоўваць беларускамоўнае відэа на Ютубе. Дзякуй і да сустрэчы ў наступным блогу.